Ну, зрозуміло, мені б хотілося думати, що я займаюся чимось важним. Ти павінен робіць праект, які би ти сам глядзеў. У гэтым, мне падаецца, шчырасць асноўная і каб гэта было. Ну, на дадзены момант я вельмі шчаслівы, што я магу працаваць як блогер, рабіць тое, што мне адчуваецца, і тое, як я хачу. Я б не хацеў спекуляваць на прафесіі, і я вельмі паважаю калегаў, які працягваюць спрабаваць працаваць у нейкай норме. Я блогер, які карыстаецца інструментамі журналістыкі. Я больш пра нейкія там свае там ідэі і не пра вось всю эту там аб'ектыўнасць. Браво, браво, браво. Все молодцы. Пошли есці, хлопцы. Я думаю, что это цікавей, чым мои эти разважанні. Никому не патрэбныя. Пошли поемо. В млечарню. Поемо. Поемо. Это какое-то полезкое... Да, Полесская. У меня бабуля с Полесья, так что будет Полесская.